Надыходзіць час рыхтавацца да пасадкі ўсім любімай нам бульбачкі. Ужо прадбачу пытанні, як мы вылічваем, колькі насення патрэбна на 1 гектар. На мой погляд, лепш за ўсё на гэта можа адказаць кніга «Картофель», якую напісаў нямецкі прафесар Дитер Шпар. Гэта павінна быць настольнай кнігай любога, хто прафесійна займаецца вырошчваннем бульбы. Больше аўтарытэта ў бульбе асабіста я не ведаю. Хіба што мой сябра Ігор Завадскі. Але, на жаль, ён кнігі не піша. У гэтай кнізе пра бульбу напісана ўсё, што нам, вытворцам, патрэбна ад біялогіі, патрабаванняў да глебы, месца ў севазабароце. І так па тэхналагічнаму ланцужку да захавання і маркетынгу. На сённяшні дзень нас цікавіць, колькі бульбы трэба нам пасадзіць у полі гэтай вясной. Нам патрэбна атрымаць 160-180 тысяч галоўных сцеблей на кожным гектары для таварнай бульбы і 185-240 тысяч, калі хочам атрымаць насенне. Звярніце ўвагу на словы галоўных сцебляў, клубняносных. Ёсць гатовыя табліцы і графікі, як залежыць колькасць ад галоўных сцебляў, ад вагі клубня, прыблізны расход пасадачнага матэрыялу ў залежнасці ад памеру і вагі клубня і гэтак далей. Гэтыя табліцы і графікі даволі змястоўныя, але, на мой погляд, для гультаёў. Дзеля больш прафесійнага падыходу да гэтага пытання Дитер Шпар нам падрабязна распісвае, ад чаго залежыць эта норма. Па-першае, сорт. Розныя сарты даюць розную колькасць парасткаў. Па-другое, які тэмпературны рэжым быў пры захаванні насення. Пры больш высокай тэмпературы колькасць галоўных сцебляў змяншаецца. Па-трэцяе, памер і вага клубня. Большыя клубні даюць больш галоўных сцебляў. Рэпрадукцыя насення. Гэта ўжо з уласных назіранняў. Трэцяя рэпрадукцыя дае менш галоўных сцебляў, чым эліта. Гэта асноўныя кірпічыкі, з якіх кожны гаспадар заложыць фундамент свайго асабістага ўражаю. У залежнасці ад таго, як мы выкарыстаем гэтыя кірпічыкі, у выніку атрымаем хібару альбо палац. Я раскажу, як робім мы. Калі ў каго атрымліваецца лепш, з падзякай выслухаем добрыя парады. Канец лютага, дзесьці пачатак сакавіка. Мы бяром у скрыню па 100 бульбін кожнага сорту, які збіраемся садзіць вясной. Чым большая колькасць, тым меншая пагрэшнасць. Калі ёсць магчымасць, добра было б праверыць насенне ў лабараторыі на захворванне. Затым скрыні выстаўляем у цёплае месца на прарошчванне. Перад пачаткам пасадкі бульбы, а гэта сярэдзіна красавіка, мы лічым, колькі галоўных сцебляў даў нам кожны ўзор. Напрыклад, у 2024 годзе 100 бульбін сорта Сарая далі нам 657 сцебляў. А гэта значыць 6,57 сцебля даў кожны клубень. Мы для сябе вырашылі, што для таварнай бульбы нам неабходна 200 тысяч сцебляў на кожны гектар. 200 тысяч патрэбная колькасць сцебляў, дзелім на 6,57, разлічаная колькасць сцебляў на адным клубні. Атрымаецца 30 441 бульбіна трэба высадзіць на 1 гектар. У нас памер міжду радкамі 90 см. Калі 1 гектар пералічыць у один радок, то атрымаем 11 111 метраў. Гэтую цифру дзелім на колькасць бульбін на гектар, 30 441 бульбіну. Атрымліваем 0,36 метра між бульбінамі, альбо 36 сантиметраў паміж сярэдзінамі бульбін. Звярніце ўвагу. Дитер Шпар рэкамендуе зрабіць папраўку на пропускі сажалкі 5-10%, на ўсхожасць і пашкоджанне ўсходаў 5-10%. Мы таксама змяншаем нашы 36 сантиметраў на 20% і атрымліваем 28 сантиметраў. Летам абавязкова правяраем нашы разлікі па факту на полі і лічым сцеблі ў радку на 11 метраў. Іх павінна быць 200 штук. Калі пралічыліся, на наступны год робім карэктароўку. У нашым выпадку у папярэднім годзе сцебляў было крышку менш, таму мы дабавілі густаты з 28 сантиметраў до 26,5. Летам палічылі, ўсё сышлося, і вам таго ж жадаю.